Глыбока пад драўнянай карой стаілася пагроза. Дробны шкоднік даўжынёй усяго каля сантыметра. Але гэтая маленькая казурка здольная адправіць пад зруб цэлае дрэва. Тыя, што па суседстве, таксама ў зоне рызыкі. Вот это у меня здесь есть личинка 4-го возраста. Ее мы нашли под корой. Это очень опасный карантинный вид, который может, в принципе, при массовом расселении уничтожить все наши городские зеленые посадки. Першай распазнала ворага гомельскі навуковы супрацоўнік Галіна Помас. З яе лёгкай рукі лічынка жука трапіла ў прабірку. Малекулярны аналіз паказаў, гэта ясенёвая ізумрудная златка. Да нядаўняга часу ў яе рацыёне быў кітайскі ясень, але даспадобы прыйшоўся і беларускі. Арэал пасялення ўсходняя Азія, Кітай, Карэя і Японія. Навукоўцы жартуюць, да нас казурка прыехала аўтастопам. Такі вось пабочны эфект міжнароднага гандлю. Основные ее очаги находятся возле железнодорожных путей и основных автомагистралей. Ближайшее у нас местонахождение этой ясеневой златки – это Российская Федерация, Брянская область и Смоленская область. Нашли, первая находка это была по улице Советской в районе остановки Чонгарская дивизия. Там были усыхающие деревья, которые при детальном обследовании нашли специфические летные отверстия. Они в форме английской буквы «Д». И на следующий день мы уже по району, где вот эти деревья усыхающие, нашли именно самих жуков златки. Асобныя паркавыя і жылыя гарадскія раёны Гомеля ў зоне каранціну. На гэтай зялёнай пляцоўцы златка ўжо папрацавала. На дрэве застаўся характэрны след. Жыццёвых перспектыў у гэтага ясеня больш няма, як і ў яго суседзяў. Здесь в данной зоне у нас появился впервые в городе Гомель карантинный объект, такой как ящеровая изумрудная златка. Впервые в Беларуси обнаружен в 2025 году. Непосредственно типичность – это ходы D-образные, один из признаков. И здесь находятся ходы личинки в виде сетки. Это тоже один из признаков. Она питается под корой верхним слоем камбия, в связи с чем в дальнейшем дерево погибает. Хімічная апрацоўка дрэваў пакуль вынікаў не дае. Вердыкт спецыялістаў суровы. Ясень адправіць пад зруб. Прычым забруджаную драўніну трэба адразу на месцы пусціць на апілкі, каб знішчыць і жукоў, і лічынак. Але ёсць і больш экалагічны спосаб. Дапаможа ў барацьбе з кітайскай казуркай беларускі дзяцел. Ці справяцца птушкі з вялікім фронтам насякомых, адказу пакуль няма. Ірына Драбышэўская, Вольга Канавалова, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель».